Про мою особу. Я человек советского периоду по часе. 80 годов, значит, при советской уладзе я прожил колькі, мусіць, годов 60, так, сфармаваўся як асоба. Сёння я беларускамоўны. Беларускамоўны я быў ад нараджэння да гадоў 13. Тады гады 3 пахадзіў у вясковую беларускамоўную школу. На гэтым моя беларускамоўная адукацыя закончылася. Я выхоўваўся 7 гадоў у мінскай сувораўскай вучэльні, там усё было па-расійску. Вось гэта моя моўная, так казаць, характарыстыка. Я беларусам стаў, магчыма, гадам 30. Тут нейкая ёсць поўная метафарычнасць. Моя вёска называлася Будзькаўшчына. І гадам 30 я зразумеў, я перарос сваю Будзькаўшчыну і, паглядзеўшы на ўсе абшары, я не ведаю, да Панарскіх гор, там, да Невеля, да Смаленска і, можа, яшчэ трошкі на поўдзень, я зразумеў, што гэта моя бацькаўшчына. Ну, это я амаль назваў этнічныя межы карты, якую склаў Карскі ў свой час, так? Чаму я стаў беларусам? Вось тут у мяне ёсць кніжка Владзіміра Караткевіча. Яна называецца «Земля под белыми крылами». Ну, калі б ён, я думаю, што і настаўнікі, і вучні, і, можа, хто іншы будзе глядзець нашу гэты запіс, ведае, хто такі Караткевіч, можа б ён яе інакш напісаў. І да, напісана была, божачка, калі ж яна была напісаная, 77 год, значит, там 20, тут гадоў 45 таму назад. У гэтай кніжцы беларусы змешчаны ў такую, я б сказаў, схематыку, у нейкія каардынаты ўсяго свету. І мы зразумеем, што мы, пачынаючы з сярэднявечча, еўрапейцы. Ну, тады гісторыя склалася так, як склалася, і я захацеў вярнуцца да сваіх сярэднявечных каранёў. Дарэчы сказаць, я і за пэўныя грошы, і пасядзеўшы в архівах, я свой радавод знайшоў. Ну, даволі, каленаў на 5, можа. На такім нейкім мікраўзроўні я нарадзіўся беларусам. Але беларусам стаў я ўжо на макраўзроўні. Ну, калі браць вашу псіхалагічную піраміду Мэслоу, вот гэта амерыканская вучонага, я недзе знаходжуся ўжо на самым высокім узроўні, я б сказаў. Я па-свойму самарэалізаваўся, я лічу, што я шчаслівы чалавек. Я раблю тое, што люблю, і люблю тое, што раблю. Ну, зноў жа, слова маркеры такое вельмі вучонае. Ну, давайте я скажу, значыць, ну, што б я сказаў там пра якога-небудзь немца, ці там пра паляка. Я перш сказаў, на якой ён мове гаворыць, на якой ён тэрыторыі жыве, якія межы ягонай дзяржавы, якія законы, якая канстытуцыя, які лад жыцця, ну, зрэшты, як ён выглядае, што ён есць, які ён песні спявае. А чым ён да мяне падобны, а чым ён ад мяне адрозніваецца, а як ён пра мяне гаворыць, ці называе ён мяне там якой-небудзь мянушкай або з павагай. Я ўжо кніжку Караткевіча паказаў «Земля под белыми крылами», так? Ну, вот у гэтай кніжцы, ну, вот, я не ведаю, калі ён піша там пра гарадзенцаў, Любчу, ён піша гарадзенцы, гракі чорныя. У мяне свацця акурат вот адтуль, яна такая, як грак, які пісаў Караткевіч, такія валасы такія, не ведаю, як у такой нейкай чорнай, магутнай, пародзістай птушкі. Яна рослая, яна, як бы сказаць, яна як бы праваслаўная, але яна выхавана на каталіцтве. Яна разумее пратэстантаў за іх працоўную аскезу, што яны вот так працуюць як бы. У мястэчку, дзе яна была, шмат яўрэяў. У яе не было. У яе няма нейкіх негатыўных стэрэатыпаў. Яна у свой час у іхнай мясцовасці гаварылі жыд, гэта значыць чалавек, які гандлюе, трымае краму, які ездзіць тое, што рускіх карабейнік. У яго можна было купіць іголку, керасін, там, лямпу, я не ведаю. Кожны народ займаў сваю нішу ў вытворчасці. Дык вот у Караткевіча я прачытаў пра сваю сваццю. Я прачытаў пра бітву пад Воршай. Тут на вокладцы ёсць вось гэты гравюры. Тут
ёсць пра Грунвальдскую бітву. Тут ёсць узгадкі пра вершы, якія былі прысвечаны гэтаму. І калі мы сёння, я не ведаю, там танка Максіма, я чытаю верш «Дзяды нашы білі драпежнікаў прускіх, не даўшы надзець на сябе кайданы». Калі я далей буду чытаць гэты верш, я скажу, што Максім Танк выдатны патрыёт, беларус, але вот там у сваім вершы ён дапусціў нейкую гістарычную недакладнасць. Гаворачы, што, вы разумееце, вот гэта Караткевіч. Другая кніжка. Я сам германіст па адукацыі, я выкладчык нямецкай мовы, іспанскай мовы, но яшчэ трошкі ведаю іншыя мовы. Кніжка выдадзена год назад у Германіі. Яна называецца «Сапраўдная радзіма – гэта мова». Мы думаем, што Германія цяпер ужо амаль як Амерыка, краіна эмігрантаў, што там сапраўды працэнтаў 60 людзей маюць нейкі эмігранцкі бэкграунд, як ужываецца, нейкі тыл. Там нехта некалі прыехаў з Турцыі, там, я не ведаю, аднекуль з Курдыстана, і вот яны ўжо амаль нацыя Einwanderungsland, як кажуць немцы, краіны мігрантаў, як Амерыка, спрачаюцца. Людзі спрачаюцца, ці ёсць еўраіслам, а што будзе з ісламізацыяй Еўропы. Дык вось у гэтай кніжцы напісана, як мовы спрыялі таму, каб нацыі сталі нацыямі. І тут ёсць нарыс пра беларускую мову. Її написав наш відомий мовознавця Вінцук Вячорка. Яна називається «Насуперек ці при допомозі держави». Тут говориться про адносини громадства, держави, як у різні епохи формувалася наша мова. Тому показую цю книжку. І у немців не все так однозначно. Другая книжка, ну, может быть, я просто назову, мене з собою нема. На рускай мове я чытаў яе таксама гадоў, можа, 40 назад. П'ер Данінос, французскі аўтар, называецца «Прыгоды майора Томпсона». Ён іранічна, як сапраўдны француз, апісвае, як ён успрымае Англію. Клімат, гэта і ўсё. Людзі майго пакалення чыталі. Ну, я фактычна на пачатку рос, пакуль не вывучыў нямецкую, англійскую, французскую, іспанскую. Я рос на расійскай мове. Я чытаў. Па-беларуску у нас было... У мае гады маладыя столькі, як цяпер, не напісана. Я чытаў «Аўчыннікова ветка сакуры». Галінка сакуры. Сакура – гэта што, вішня ці што японская? Так, цікава пісаны японцы. Або я б мог і сваю кніжку паказаць. Ні ў якасці рэкламы, яе ў продажы няма. Яна называецца «Мой шыбалет». Ну, правільна было «Мой шыболет». Гэта на іўрыце значыць з націскам на «о» галінка, допустим, винограду, маленькая рэчка, якая корміць вялікую раку. Ну, вот эту книжку можно прочитать, она по-беларуску написана. Тут есть ружье по-английску и по-немецку. Читали книжки, услых. До революции шляхта, дворяне читали услых книжки. Вот мне тревожно, что люди теперь клипово почали думать. І от ті падкасти, кліпи, якими вас кормять наставники, пробачте, ёсць праграма, ёсць тренд сучасної педагогіці, я не осуджаю наставників, але мені тревожно. Притча, парабола, по-європейську кажучи, гэта нешта, некая показка. Яна злучае ў сабе праблему асобасны ўзровень ідэнтычнасці, ідэнтычнасць нацыянальную. Яна узнімае пытанне тэрыторыі, гісторыі тэрыторыі, гісторыі дзяржаўнасці. Гэта ёсць квінтэсэнцыя, я б сказаў, усёй адукацыі школьнай і грамадазнаўства гісторыі. Што такія браты Івановскія? Недзе ў Шучынскім раёне, я не ведаю, ці ёсць цяпер, быў фальварак Лябёдка. Два браты нарадзіліся там, адзін нарадзіўся, па-мойму, у Варонежскай губерніі, там бацька працаваў. Гэта была шляхта, не бедная. Навакольныя сяляне ўсе, канешне ж, гаварылі, вот як цяпер недзе ў Шучынскім раёне, яшчэ ў вёсках гавораць, якія не аграгарадкі, а яшчэ такія арганічныя населеныя пункты. А яны былі выхаваныя, яны былі часткай расійскай імперыі. Пад уплывам расійскай імперыі яна давала, каб атрымаць такі, як бы сказаць, ціхі тыл, яна польшчызне давала развівацца, яна не душыла яе. Яна душыла беларусаў, таму што лічыла, што гэта адзін народ.
украінцы і беларусы. А гэта ўжо іншая цывілізацыя, яны іх трывалі. І, да. Дык вось па гэтай прычыне пальшчызна там была. І яны былі выхаваны, яны вучыліся хто ў Вільні, хто ў Пецярбургу, некаторыя час у Германіі. Адзін быў Юрка, другі быў Вацлаў, трэці быў Фёдор. Ну, як бы па-нашаму цяпер, па-праваслаўнаму кажучы. Да. А тады ж стала што? Адзін стаў Ежы Івановскі, які стаў, можа быць, палякам там, падчас Пілсудскага, можа быць, палякам нумар 3, які Пілсудскага з турмы там аж з псіхіятрычнай вызваляў. Фёдор гэты стаў Тадас Іванаўскас. Ён і працаваў, і будаваў Ковенскі універсітэт, Віленскі. Ён жонкаю першыню адкрыў у Літве школу літоўскай мовы навучання. У літоўцаў першая пісьмовая кніжка «Катэхізіс Мажвідаса» з'явілася ў сярэдзіне 18 стагоддзя. Ён для іх святы. Ён арнітолог, ён, я не вядома хто. І нарэшце наш Вацлаў Івановскі. Я казаў, што яго можна лічыць, як там Семён Полацкі выхоўваў дзяцей там цара расійскага, ён майстраваў купалу. Ён фінансаваў, ён быў спонсорам суполкі «Загляне сонца ў наша ваконца». Ён і свае сродкі ўкладаў. Ён напісаў першы элементар, буквар. Ён жыў Беларусю. І калі прыйшлі сюды немцы, наш край быў такі, што мой швагра перажыў 4 ўлады, ён памёр ужо. Ён кажа, калі прыйшлі немцы, бальшавікі, там палякі, мы не ведалі, мы жылі, каб выжыць. І ён, ведаючы вельмі добра гісторыю, ён проста глядзеў, ён ужо быў беларус. Я сказаў, што ён зрабіў. Немцы не пыталіся яго, яны прызначылі яго бургамістрам Мінску. 43-44, якія там гады. Але ж ён дапамагаў будаваць гаспадарку. Ён ратаваў яўрэяў ад гэтых нямецкіх забойстваў. Ён шмат чаго рабіў. Канешне, калі ацэньваць савецкіх пазіцый, калабарант. Ён быў забіты, не ведаю, хто даследчыкі ведаюць дакладна кім, як кажуць, пішуць некаторыя, што Туронак, па-моему, пісаў, што ён там, як бы, меў нейкія дыялогі з Куба, што, ну, пра Куба всякія легенды расказваюць. Ва всякім разе, ён быў, як бы сказаць, ён любіў Беларусь, ён стаў ахвярай сваёй любові да Беларусі. Яго застрэлілі. Вот такія 3 браты. Нарадзіліся в адным месцы, а сталі адзін літовец, другі паляк, трэці беларус. Вось вам пытанне вялікае вучням і настаўнікам і ўсім. Што ж уплывае чалавека на свой выбар? Не было традыцыі шукаць жаночыя фігуры як нейкія агенты гісторыі. Я думаю, адна з прычын. Я, допустим, сам вінюся. Я пра яе мала ведаю, пра братоў ведаю больш. І калі я вось там недзе разважаю пра нацыянальную ідэнтычнасць, я ўзгадываю з даўніх часоў, яшчэ калі рымляне захоплівалі Еўропу і на брытанскія астравы высадзіліся, і там была ў кельты, жылі там Баўдыка, жонка мясцовага, ну, не ведаю, князя, ці як там яго назваць, правадыра. Ён быў узяты ў палон, па-моему, над ім здзек чынілі, і там, па-моему, дзяцей іх таксама захапілі, забыўся, даўно чытаў. Яна ўзяла меч і ваявала па тых лясах, там планавала нейкую, як бы, партызанскую вайну супраць рымлян. І калі ёй пагражала смерць, яна прыняла атруту, нейкую траву, там, табалегалоў, ёсць нейкая назва, я забыўся, народная беларуская ёсць. Яна атруцілася, каб не пакутаваць у палоне. Або наша Анастасія Слуцкая. Учора быў дзень роднай мовы нашай, паралельна ішоў фільм па 3-й беларускай праграме пра яе. Там паказвалася, як яна змагалася з татарамі. Канешне, рамантычная фігура, шмат чаго неверагоднага, але гэта было па-беларуску, і я паралельна глядзеў перадачу першай праграмы. Я жыў учора ў Беларусі на працягу 40 хвілін, думаю, божа, чаму ж ты не кожны дзень? Выдатна гаварылі нашы дзеўкі-дыктары. Дзеўкі – это добрае слово, это не нормальное беларускае слово. Дык вось, я думаю, таму мы мала ведаем пра жанчын, ну, Жанну Дарк я яшчэ узгадваю звычайна. Ну, таму што няма традыцыі. Мы проста у 1948 годзе
французскія жанчыны яшчэ не мелі права без дазволу мужа адкрыць банкаўскі рахунак. Вы глядзіце сабе. А мы думаем, што Францыя там з часоў французскай рэвалюцыі. Чытайце Симон де Бавуар. Называецца «Другі пол». По-моему, «Дозьем секс» называецца. «Другі пол». Яна піша, жанчынамі не нараджаюцца, жанчынамі становяцца. Яна кляйміць эту традыцыю гэтай маскуліннасці. Мы больш, як бы сказаць, мы больш талерантныя, гэта яшчэ не значыць, што добра гэта. Але мы схільныя зразумець іншых, упісацца ў іншую схематыку. Мы схільныя паважаць іншых людзей. Вазьміце парадаксальнае пытанне. Немцы былі, у нас колькі загінула людзей? У мяне садоўскіх загінула спаленых агнямётам у вёсцы Забораўна за адзін дзень было 8 чалавек. Бацька загінуў у гэтай вайне, там, і маці інвалідам была пасля вайны, і ўсё. Прайшло гадоў 40-50, робяцца пытанні дзяўчат беларускіх. За каго б вы хацелі выйсці замуж? Называюцца краіны. Помню, гадоў 12 назад сказалі за немца. Что это такое? Немцы пакаяліся. Мы, можа, часам не пакаяліся так, як немцы. Цяпер немцы кажуць, ой, занадта мы пакаяліся, ўжо досыць каяцца. Немцы умеюць гаспадарыць, яны забяспечылі сабе жыццё, яны не выжываюць, яны жывуць. У нямецкай мове сінонімаў да слова асалода, задавальнення я налічыў штук 15. У нас у беларускай мове, я не ведаю, слаба, але ў нас ёсць жуда, маркота, нуда, скруха, не кажучы пра той сплін, што значыць селязёнка, дарэчы, па-англійску. Значыць, і гэтак далей, такі слоў я налічыў 18. Але мы шчаслівейшыя, чым амерыканцы па пытанні. Мексіканцы шчаслівейшыя, чым Нарвегі. Вось загадка. Мы хочам стаць еўрапейцамі, а мы зусім іншыя. Я думаю, беларусы цягавітыя. Я чалавек, я, канешне, у горадзе жыву ўжо гадоў сколькі там выходзіць 70 больш, але я вельмі люблю прыроду, натуральнасць. Вот, значит, цярплівасць, працавітасць. Яшчэ, я лічу, як не дзіўна, наш бок яшчэ мы романтыкі яшчэ. У нас простая мова, у нас, як сказаць, наша слово беларускае, калі яго змясціць у цеснату рытмічнага раду, як Бахцін некалі пісаў, яно становіцца з папялушкі ператвараецца в інфанту. І вот гэта беларуская паэзія, слова, яно вечна романтычнае. І нашы паэты ўсе яны дзіўныя. Я зайздрошчу нашым маладым, якія ўчора былі на свяце фэсту, і як яны будуць это ўсё адраджаць, якое цікавае жыццё іх чакае. Столькі пытанняў. Яны і кніжкі хутка пачнуць чытаць. Яны пойдуць ад кліпавасці, яны будуць услых чытаць кніжкі ў сям'і. Камін будзе гарэць, глядзіць ён на фармат А4 і чытае верш ад Рагвалода да нашых дзён, нейкую беларускую гісторыю, напісаную і коміксамі, і цікавым нейкім празавічным аповедам.